Чалавек года Магілёўшчыны па выніках работы за 2017 гэта званне прысвоена 15 жыхарам нашай вобласці. У іх ліку і Владзімір Маліноўскі, кіраўнік сялянскай фермерскай гаспадаркі «Діяна». Наша здымачная група сустрэлася з Владзімірам Ісакавічам, каб павіншаваць з ганаровым званнем і даведацца аб сакрэтах поспеху. 27 лет тому назад образовалось наше крестьянское фермерское хозяйство «Диана». Мы изначально обрабатывали 50 гектар земли, а потом постепенно стали прорастать. И сейчас мы обрабатываем порядка 3100 гектар земли. Больше за чвэрць стагоддзя Владзімір Маліноўскі ўзначальвае сялянскую фермерскую гаспадарку «Діяна», якую ён арганізаваў разам са сваёй сям'ёй. Сёння «Діяна» вядомы ў рэспубліцы аўтарытэтны брэнд. Яна не толькі адна з самых буйных прыватных сельскагаспадарчых арганізацый Беларусі, але і адна з самых паспяховых. Як спрацавалі летась, адразу цікаўлюся ў фермера. Мы обрабатывали 1500 гектар пахотной земли. На этих 1500 гектарах пахотной земли мы производили картофель. У нас было еще 750 гектар картофеля. И на этой площади мы накопали 31 тысячу тонн при урожайности 413 центнеров гектара. Выращивали озимую пшеницу, ячмень. Это основные валообразующие нашей культуры. По объему производства картофеля у нас самый большой объем в нашей области и среди сельхозпроизводителей в Республике Беларусь. Больше нас только производит Толочинский консервный завод. У гэтым годзе зямельныя ўладанні фермера Маліноўскага павялічыліся амаль удвая. Навігацыйныя сістэмы ў вырошчванні культур, уведзеныя ў працу 4 гады назад, працягваюць даваць выдатныя вынікі. У нас установлена опорная станция позиционирования группировки спутнику ГЛОНАССа, которая обеспечивает нам проход машины с отклонением до 2,5 сантиметров. Имея вот эти навигационные системы, во-первых, мы очень экономим по времени, экономим топливо, время, и сильно облегчаем труд людей. Бульба – асноўная культура тут. У фермера Маліноўскага 12 яе гатункаў, беларускія і замежныя. Бульбу прадаюць 10 месяцаў у годзе. Галоўны пакупнік – Расія. А яшчэ беларускую бульбу рэалізуюць у Казахстан, Узбекістан і Малдову. За мяжу адпраўляецца 95% сабранага ўраджаю. Пры гэтым гаспадарка цалкам забяспечвае попыт і ўнутранага рынку. Сховішчы «Діяны» разлічаны на 35 тысяч тонн. Другі хлеб выдатна захоўваецца ў іх да лета. Чаму аддалі перавагу менавіта бульбе, пацікавіліся мы. Она востребована. На картошке можно добиваться хороших результатов. Выход продукции в валовом выражении где-то у 7-8 раз выше, чем на зерновых. Картофель дает большой вал продукции с 1 гектара. И на картошке можно иметь больше доход. Уровень рентабельности за прошлый год у нас составил 53%. Он колеблется где-то от 40, иногда бывает даже до 60%. Вядомы ва ўсёй рэспубліцы фермер ведае аб бульбе, калі не ўсё, то вельмі шмат. Нават які гатунак лепш для той ці іншай стравы. Для драника надо более высококрахмалистые сорта. Они у нас есть, типа журавинка, рогнеда. Вот эти сорта подходят хорошо для драника. На стале любога кіраўніка заўсёды павінен ляжаць перспектыўны бізнес-план. Ёсць ён і ў фермера Маліноўскага. В содружестве с немецкими компаниями у нас разработан проект нового картофелехранилища. И мы планируем, что в течение 3-4 лет мы доведем объемы производства картофеля до порядка 75-80 тысяч тонн в год. Сельскагаспадарчую працу Владзімір Маліноўскі параўноўвае сізіфавым. Нездарма побач з адміністрацыйным будынкам гаспадаркі стаіць скульптура Сізіфа, які стараецца ўкаціць на гару велізарны камень. Гэта скульптура – сімвал бясконцай працы, у тым ліку і сельскай. Вясной сееш, восенню збіраеш. І так з года ў год.